ад самага сэрца Еўропы. Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Наш стрым можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Мітынг альбо шэсце на 25 сакавіка. 25 сакавіка сёлета, я нагадаю, гэта 100 год абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Такая вот дата. І што рабіць? Всё ж такі мітынг, шэсце ці святочны канцэрт. Абмяркуем гэта з сустаршынёй аргкамітэта па стварэнні партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» Віталём Рымашэўскім і грамадскім актывістам, кіраўніком крамы «Сімваль Бай» Паўлам Белавусам. Калі у вас ёсць свае меркаванні ці пытанні да нашых гасцей, калі ласка, пішыце нам у каментах пад нашымі стрымамі, мы іх агучым, я маю на ўвазе вашыя меркаванні, і перададзім вашыя пытанні нашым гасцям. Але крыху, так бы мовіць, бэкграунд, такі перадгісторыя. Была пададзеная заяўка аргкамітэтам па святкаванні 100-х угодкаў БНР у Менгарвыканкам пра тое, каб далі дазвол на правядзенне мітынга, шэсця і канцэрта. Зараз нібыта з'явілася такая прапанова з боку Мінгарвыканкама абысціся без шэсця, затое зладзіць вялікі канцэрт альбо на пляцоўцы каля опернага тэатра, альбо у скверы імя Янкі Купалы. Спадар Віталь, да вас адразу пытанне, а вот ні разу не агучвалася, ну, можа быць, я дзе-то не дачуў, не дачытаў, але ўсё ж такі, ад каго канкрэтна і каму была агучана такая вот прапанова Мінгарвыканкама? Прапанова была не толькі, як мы разумеем, ад Мінгарвыканкама, таму што на сустрэчу выклікалі аднаго з прадстаўнікоў аргкамітэту, аднаго з заяўнікаў, гэта Рыгор Костусеў, яму персанальна патэлефанавалі, і на сустрэчы быў кіраўнік ідэалагічнага аддзелу Мінгарвыканкама, быў Уральскі, всім вядомы, адыозная персона дастаткова, і быў намеснік старшыні Мінскага гарвыканкама. І на гэтай сустрэчы была агучана, уласна кажучы, тое, аб чым учора перамаўляліся, што вядома ўжо ўсёй грамадскасці, аб тым, што улады прапануюць даць дазвол альбо каля помніка Янкі Купалы, альбо каля опернага тэатру. У такім выпадку прапануюць адмовіцца ад шэсця, ну і таксама абяцалі адмовіцца ад патрабаванняў аплаты медыкаў, аплаты міліцыі, як звычайна, прапанавалі нават прадаставіць сваю апаратуру. Гэта прапанова была агучана не толькі да Рыгора Костусева, але таксама да міжнародных партнераў праз пэўныя каналы беларускага МІДу, і таму, па сутнасці, яна зроблена, хаця і не ў такой пісьмовай форме, але дастаткова публічна для тых зацікаўленых асобаў, каб гэта можна было спраўдзіць, скажем так. І зараз за рашэннямі аргкамітэта і за паводзінамі ўладаў будуць назіраць не толькі з Беларусі, але таксама за межамі. Ну, гэта был такі палітычны накірунак, але, Павел, я ведаю, што не толькі палітыкам, але і людзям, скажем так, якія звязаныя з культурнай часткай мерапрыемства, таксама такія вот агучваліся прапановы. Так, мы таксама ўвайшлі ў аргкамітэт, але акрамя гэтага, яшчэ да таго, як пачаў актыўна працаваць аргкамітэт, рабілі спробы, праводзілі сустрэчы наконт таго, каб правесці акрамя вось вулічнага мерапрыемства вялікае святочнае мерапрыемства ў закрытай пляцоўцы. Разглядаліся варыянты прайм-хола, Чыжоўка-арэны, іншых пляцовак, але вось доўга марудзілі нам з адказам, і на мінулым тыдні таксама такую інфармацыю данеслі, што давайте вы паспрабуеце зрабіць мерапрыемства таксама вось на адной з гэтых пляцовак сумесна з асноўным аргкамітэтам. Ну, я так разумею, што гэта альбо вам, альбо камусьці з вашых культурніцкіх партнёраў. Чалавеку, які непасрэдна падаваў заяўку і які вось сустракаўся з прадстаўнікамі гарвыканкама, якія адказныя за правядзенне мерапрыемстваў, выдачу гастрольных пасведчанняў. Я ўдакладнюся, атрымліваецца, што это былі две такія паралельныя заяўкі на адной мерапрыемства. Мы планавалі ўсё гэта аб'яднаць у агульную праграму святкавання 25 сакавіка, каб дзённая частка было там, напрыклад,
напрыклад 6 мітынг, а пасля ў 6 гадзін людзі там ідуць у канкрэтнае месца, на канкрэтную пляцоўку, дзе адбываецца ўжо творчая частка святкавання. Віталь, все ж таки вы кажаце, што да, агучваліся гэтыя прапанова, гэта агучвалася там, скажем, Рыгору Кастусёву, але і міжнародным партнёрам. Ну, я так разумею, што міжнародным партнёрам, якія таксама дапамагаюць аргкамітэту нешта там ладзіць гэтае, арганізоўваць святкаванне. Тым не менш, прапанова вусная, нідзе не зафіксаваная. От ці можна давяраць такой прапанове? Ведаеце, тут яшчэ раз падкрэслю, што ўлады гэта агучылі публічна. І, скажем так, і палітычныя сілы, партнеры і беларускай хрысціянскай дэмакратыі, і іншых палітычных партый дэмакратычных у Беларусі, яны, безумоўна, назіраюць за тым, што адбываецца, таму што, я нагадаю, разгон 25 сакавіка ў мінулым годзе, брутальны разгон, які масавыя арышты, пасадкі, яны выклікалі рэакцыю ўсё ж такі негатыўную міжнароднай супольнасці, таму беларускім уладам задаюць гэта пытанне на самым высокім узроўні. Мы гэта ведаем добра, і па сутнасці ўсё, што зараз будзе адбывацца, калі Мінгарвыканкам падмане прадстаўнікоў аргкамітэта і па сутнасці ўсё беларускую грамадству, калі ён паступіць, ну, як і звычайна, несумленна, то гэта будзе абсалютна відавочна. Я лічу, што ў такім выпадку, безумоўна, усе тыя, хто прыйдзе на святкаванне 25 сакавіка, будуць мець поўнае маральнае права на правядзенне несанкцыянаваных акцый, на святкаванне, таму што тут будзе відавочная правакацыя з боку Мінгарвыканкама. Гэта пытанне ўжо адкрыта, і ўлады, зрэшты, яны не адмаўляюць пра тое, што такія прапановы паступалі. Я думаю, што прынамсі ў гэтым рэчышчы тут няма ніякіх недагаворак. Пытанне можа быць да абодвух па чарзе. Учора, калі людзі глядзелі стрым з пасяджэння аргкамітэта, то шмат хто задаваў пытанне, як можна усур'ёз абмяркоўваць, там, пагаджацца з прапановай ці не пагаджацца, калі гэта прапанова не зафіксаваная нідзе там на паперы, там нейкім факсам хаця бы не прыйшла ці яшчэ чым-небудзь, а вот так вот дзесьці ў кулуарах шэптам агучаная. Ну, я так разумею, што вы вырашылі, што можна гэту прапанову ўспрымаць усур'ёз. Гэта як да палітыкаў пытанне, так і да культурніцкай часткі. То есть прапанова ўсё ж таки прагучала неяк так, не паўафіцыйна, скажем так, ніякай паперай не зафіксаваная, і вы лічыце, што можна пагаджацца і весці нейкія перамовы. Віталь. Ну, я хочу сказаць, што тут, в прынцыпе, няма нейкага выключнага выпадку, таму што, звычайна, пасля падачы заяўкі адбываюцца размовы ў гарвыканкаме з прадстаўнікамі арганізацый, которые з'яўляюцца замоўшчыкамі альбо з замоўшчыкамі, там узгадняецца фармат шэсці, там вядуцца перамовы. Гэта так бывае, ну, амаль перад кожнай акцыяй. Што праўда, часам, безумоўна, улады даюць адразу адмоўныя адказы, альбо на гэтых сустрэчах, на якіх я неаднойчы прысутнічаў у складзе гэтай групы, которые прадстаўлялі мы перад днём волі і перад чарнобыльскім шляху, там перамовы бываюць і часам канструктыўныя, а часам проста немагчыма размаўляць з тым бокам, бо яны выставляюць жорсткія ўмовы, там патрабаванні, на которые аргкамітэты не заўсёды пагаджаліся, і потым, безумоўна, і ўлады паводзілі сябе па-рознаму. Таму тут, ну, скажем, на жаль, это вось такая палітыка беларускіх уладаў. Можа быць, яна звязана з ментальнасцю, з гэтай культурай постсавецкай палітычнай, калі гэтыя рэчы робяцца вось, ну, по таким, ну, я б сказаў, сумнем на правовым полі альбо каля правовым полі. Ну, такім чынам, вот у палітычнай сферы гэта звыклая практыка, а ў культурніцкай? Ну, мне падаецца, была прапанова, тут гучала гэта як прапанова, давайте разам вось вызначымся, як будзе выглядаць мерапрыемства, бо не было канкрэтна. Вы падумайце, якую пляцоўку вы хочаце, у колькі пачынацца будзе гэта, у колькі сканчацца. То бок, ну, прапанова, што вы збярыцеся сваёй там структурай, аргкамітэтам, абмяркуйце, і далей мы разам складзем уже фінальнае рашэнне, якое мы вам і агучым ужо ў пісьмовай форме. То бок, улада не прапанавала чётка структуравана, гэта. То бок, ёсць прапанова, якую трэба абмеркаваць і ў бліжэйшыя дні прыняць рашэнне супольна. Для таго, я так спадзяюся, для гэтага і створана вось прадстаўнічая група, якая там сёння, заўтра ці паслязаўтра пойдзе ў гарвыканкам, і спадзяюся, гэтая вось сустрэча адбудзецца якраз такі, ну, даволі канструктыўна, і будзе прынятае агульнае рашэнне. Тут адзінае пытанне ў гэтым рашэнні засталося вось наконт гэтага шэсця. Ці мы
сустракаемся і настойваем, што толькі мы гэта робім з шэсцем, а ўсё астатняе нам не трэба, адмаўляемся, калі яго няма. Альбо мы пагаджаемся, што можна і без шэсця, толькі мерапрыемства. І вось уся спрэчка ўзнікла наконт таго, наконт шэсця мы цвёрда займаем пазіцыю і пагаджаемся на прапановы гарвыканкама толькі з ім, альбо мы ўсё ж такі можам і прапанаваць, так бы мовіць, пагадзіцца на абрэзаны варыянт. І вось асноўны канфлікт, в прынцыпе, наколькі я зразумеў, узнік вось наконт гэтага пытання. Ну, ось нам піша наш глядач Міхала Габрыэль, яго меркаванне прайсці шэсцем і устроіць мітынг з канцэртам. Ну, да, як казаў Астап Бендер, я хочу хутка і ўсё адразу. Спадар Віталь, все ж таки, да, пісалі ўжо пра тое, што да якой высновы прыйшоў аргкамітэт, але давайте яшчэ раз агучым. На чым будете настаивать? Вось я дзякую Павлу за то, что он по сутнасці агучыў важную конструктыўную рэч, по которой быў кансенсус. Увесь аргкамітэт, я хочу падкрэсліць, што падтрымаў у выніку фармат правядзення святочнага канцэрту, мітынгу, мерапрыемства каля опернага тэатру. У гэтым ніякіх спрэчак няма. І перамоўная група мае паўнамоцтвы прамаўляць і дамаўляцца ўжо пра тэхнічныя дэталі, будуць там металодэтэктары, не будуць і гэтак далей. Што датычна шэсця, то пазіцыя беларускай хрысціянскай дэмакратыі і пазіцыя аргкамітэта якраз яна супадае з пазіцыяй чалавека, который задаў пытанне, таму што мы прапануем все ж таки Мінгарвыканкаму разгледзець пытанне, каб было спачатку шэсця ад Якуба Коласа, да, вось, напрыклад, мы гатовы змяніць канчатковы пункт збора, і шэсця гэта можа скончыцца якраз святочным канцэртам, але гэта не жорсткая пазіцыя. З майго пункту гледжання тут можна, безумоўна, ісці на нейкія кампрамісы, саступкі. І зрэшты, учора пра гэта таксама гучала і з вуснаў паважанага гаспадара Купавы, который па сутнасці з'яўляецца старшынём, кіруе аргкамітэтам святкавання 100-год БНР, таму я думаю, што ёсць вялікі шанец пра тое, што святкаванне адбудзецца, што все скончыцца без затрыманняў на гэты раз. І зрэшты, палітыкі павінны чуць голас людзей. І па тым апытанкам, што мы бачым зараз у сацыяльных сетках, мы чуем ваш голас, і я запэўніваю, што мы будзем яго адстойваць. Большасць людзей падтрымлівае мірны характар гэтай акцыі. Хаця, безумоўна, мы з павагай ставімся і да тых, хто хоча і патрабуе нават шэсця, таму што гэтыя людзі, на которых, дзякуючы якім гэта акцыя зрэшты і выжыла, хай бы яны былі і не шматлікія, але таксама трэба з павагай і з нейкай пашанай прыслухоўвацца да голасу тых, хто традыцыйна, не гледзячы на забароны, не гледзячы на рэпрэсіі, выходзіў на гэтыя шэсці, шматколькасныя яны былі, альбо зусім мала там было людзей. Дзякуючы ім гэта свята сёння святкуецца, не будзем пітаць ілюзіі. Все ж таки, не гледзячы на тое, што гэтых людзей меншасць, я лічу, што да іх трэба ставіцца з павагай таксама, і ўлічваць іх меркаванне. Такім чынам, ўсё ж таки, я ведаю, што той же самы спадар Мікола Статкевіч ці, скажем, Вячеслав Сіўчык, яны былі менавіта за тое, каб шэсце прысутнічала абавязкова. Вот калі умова будзе пастаўлена так, што вы вымушаныя будете пайсці на саступку, адмовіцца ад шэсця, як знайсці паразуменне з гэтымі непахіснымі прыхільнікамі? Вы ведаеце, я не магу казаць не за Вячеслава Сіўчыка, не за Міколу Статкевіча, але цягам працы ў гэтым аргкамітэце я магу засведчыць, што і Мікола Статкевіч праявіў здольнасць все ж таки ісці на кампрамісы, саступаць, і я думаю, што ёсць вялікі шанец дамовіцца і прыняць рашэнне кансэнсусам. І зрэшты, я звяртаюся да ўсіх тут слухачоў, гледачоў, выказвайце свае меркаванні, ваш голас важны, зараз гэта можна проста зрабіць праз сацыяльныя сеткі, праз свой асабісты зварот. Давайте прымем гэта рашэнне супольна, таму што мы на вашым баку, і я спадзяюся, што кожны сябра аргкамітэту, ён будзе здольны адмовіцца ад сваёй уласнай там амбіцыі, пазіцыі і ісці насустрач адзін аднаму. Нагадаю, што і все тых, каго вы называлі, і астатнія сябры аргкамітэту месяц уже таму вызначылі, што гэта не ёсць пратэсная акцыя. 25 сакавіка гэта святочная акцыя. І пратэсныя акцыі мы будзем праводзіць там па іншых тэмах у іншы час. А зараз наша мэта не вось справакаваць канфлікты, гэта якраз мэта часцей за ўсё сілавых структур, а адсвяткаваць. Мы прыкладзем на гэта, да гэтага ўсё намаганні, і мы прынялі прапанову гарвыканкама ў тым, што ўсё ж такі мы заяўлялі на площади Свободы, мы адмовіліся, калі Мінгарвыканкам кажа, што мы гатовы прадаставіць пляцоўку каля опернага тэатру, увесь аргкамітэт пагадзіўся, і гэта трэба адзначыць адзінагалосна.
Павел, нешта хацелі дадаць. Так, я б хацеў дадаць, што з нашага боку канкрэтна мы будзем займацца мерапрыемствам творчым культурніцкім, так? І чаму мы настойвалі, каб учора было больш канкрэтыкі, бо нам, каб арганізоўваць мерапрыемства, трэба канкрэтная папера, з якой мы можам прыйсці да музыкі, да чалавека, які усталёўвае, які дае ў аренду абсталявання, сцэну, і мы ўсё гэта хутчэй, бо у нас просто няма фізічна пасля будзе менш часу, каб арганізаваць якаснае мерапрыемства. Пра тэмпы арганізацыі мы пагаворым пасля невялічкай паўзы. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы. У студыі працуе Зміцер Лукашук. У мяне ў гасцях сёння сустаршыня аргкамітэта па стварэнні партыі Беларуская хрысціянская дэмакратыя Віталій Рымашэўскі і кіраўнік Цымбальбай Павел Белавус. Слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю вас на хвалях Еўрарадыё. Пры мікрафоне Ліза Кучаравая. Запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў на нашых хвалях. 4 сакавіка ў сталічным рэстаране «Друзья» адбудзецца вялікі веснавы канцэрт гурта «Крама». Лідар гурта «Крама» Ігор Варашкевіч распавёў на хвалях Еўрарадыё, што гэты канцэрт будзе незвычайны, бо на ім плануецца ўзгадаць творчасць Міхала Немпадыстава, распавядае Варашкевіч. Шчыра кажучы, ён павінен быў быць просто вялікім канцэртам, але вось з-за той трагедыі, якая адбылася з адыходам Міхала Немпадыстава з жыцця, фармат не той, што памяняецца, але до праграмы дадалі, мы успомнілі старую бондаўскую песню «Да неба», якая напісана на словы Міхала Немпадыстава. Ужо канцэрт будзе незвычайны. Распавёў на хвалях Еўрарадыё лідар гурта «Крамы» Ігор Варашкевіч. Сёння ў Беларусь паўднёвай Карэі вярнуліся беларускія алімпійцы, а сярод іх і ўладальніцы залатых медалёў біятлоннай эстафеце Дар'я Домрачева, Надзея Скардзіна, Ірына Крыўко і Дынара Алімбекова. У медалёвым заліку зімовая алімпіяда Беларусь была 15-й, 2 золата і 1 срэбра. У мінскім аэрапорце спартсменаў сустракалі з традыцыйнымі аркестрам і караваем. Дар'я Домрачева распавяла журналістам Еўрарадыё, што чакае, калі вернецца дамоў і абдыме дачку. Фотафакты з месца падзею глядзіце на euraradio.fm. А я дадам колькі словаў пра надвор'е на заўтрашні дзень. Заўтра па краіне тэмпература паветра ў начныя гадзіны складзе ад -18 да -24 градусаў, у дзённыя гадзіны ад -9 да -15. Раніцай у дзень амаль па ўсёй краіне прагназуецца снег. Заставайцеся разам з Еўрарадыё. Рухайся з намі. Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і прамова, які можна глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, ВКонтакце, Аднакласнікі, на канале YouTube. Абмяркоўваем 25 сакавіка, дакладней, як ўсё ж такі, у якім фармаце яго праводзіць, у выглядзе мітынга 6 альбо вялікага святочнага канцэрту. Мои гости Віталь Рымашэўскі, Павел Белавус. Працягваем абмяркоўваць. Ну, спадар Віталь, тое, пра што мы на самым пачатку казалі, але людзі ўсё ж такі, сумняваюцца, хочуць яшчэ раз пачуць ваш аргумент. Кірыл Васілеўскі піша: я вось аднаго не магу зразумець, Мінгарвыканкам вам проста хлусіць. Учора, здаецца, Костусеў казаў, што яму аддавалі адказ на заяўку, а сёння Мінгарвыканкам сцвярджае, што яна на разглядзе, з якога, прабачце, перапалоху ўсе рэзка пачалі верыць чыноўнікам, якія хлусілі нам усе гэтыя гады. Якраз чыноўнікам веры няма. І таму аргкамітэт учора імкнуўся прыйсці да кансалідаванага рашэння. Таму менавіта была сфармавана група па перамовах з Мінгарвыканкамам. Няма веры Мінгарвыканкаму
ідэолагам, безумоўна, і цалкам магчыма, што яны чакаюць проста, каб мы ўсе перасварыліся, ўсе арганізацыі, которые ўваходзяць у аргкамітэт, там блогеры, палітыкі, которые маюць часам розныя меркаванні. Мы такую небяспеку абсалютна ясна бачым, і мы... Ну да, учора глеючы стрым, стваралася ўражанне, што вось зараз нехта падарвецца і некаму там кухталёў наваляе. Я думаю, што, паверце, учора все стараліся быць дастаткова стрыманымі. Я лічу, што, безумоўна, памылкова было запрашаць журналістаў, хаця, потому что это все ж таки кулуарныя перамовы, дзе на вонак павінна выносіцца ўжо некае сумеснае рашэнне. Але, можа, это і станоўча паўплывала, ўсё ж такі, людзі неслі больш адказнасць за свае словы. Таму Мінгарвыканкаму, резюмуючы, мы не давяраем, але падкрэслю, што эта прапанова зроблена па сутнасці публічна, яна прагучала не толькі ў Беларусі, але па-за межамі. Таму Мінгарвыканкам і беларускія ўлады не змогуць, паверце, уже адвярцецца ад той, што яны не рабілі такую прапанову, тым больш, што яна была зроблена не толькі Костусю, але таксама і людзям, которые арганізуюць канцэрт, вось як Павел зараз засведчыў. Таму гэта ўжо публічная рэч, а Мінгарвыканкаму даверу няма. Трэба быць еднымі дзеля таго, каб не раскалолі дэмакратычныя сілы, і трэба супольна дамагацца ўсё ж такі рэальных рашэнняў, а не абяцанняў. Я згодны. Да, ну, я б сказаў, што наконт стрыма, наадварот, гэта цікава. Палітычнае шоу, у нас не хапае палітычнага шоу. Вот тут я згодны з табой, згодны. І гэта сапраўдна вось прыклад дэмакратыі, калі ўсё вырашаецца на вашых вачах і як бы людзьмі з рознымі пунктамі гледжання, і як бы я просто здзіўлены, я просто здзівіўся вось учора і сёння, што колькі людзей гэта глядзела. Здаецца, нудная справа. Сядзяць 30 чалавек, за нешта галасуюць, абмяркоўваюць, але які гэта вызвала рэзананс. Таму а калі вот все ж таки там, вот, калі быў момант, калі Статкевіч ледзь не кінуўся да Янукевіча, вот гэты момант яшчэ больш бы прывабіў людзей. Я не лічу ўсё ж такі, што, ведаеце, адмоўны піар гэта таксама піар. Сёння ад дэмакратычных сіл краіны чакаюць еднасці. Мы знаходзімся не ў тым стане, калі мы можам сабе дазваляць такія публічныя там спрэчкі, альбо абразы, альбо залішнія эмоцыі. Зразумела, што ўсе мы людзі, але трэба вучыцца стрымлівацца, таму што на фоне закрыцця там незалежных інтэрнэт-ресурсаў, Белпартызана, Харты, на фоне таго, які ціск аказваецца на дэмакратычных актывістаў, тут, разумееце, нашмат больш рэчаў, которые нас сёння мусяць аб'ядноўваць, і трэба з адказнасцю ставіцца, у тым ліку і да прыняцця рашэнняў па 25 сакавіка, таму што гэта можа абярнуцца няправільныя паводзіны таксама дэмакратычных сілаў, могуць абярнуцца дзеля многіх людзей таксама наступствамі небяспечнымі. І я б хацеў усё ж такі звярнуць увагу, што 25 сакавіка будзе не толькі і наогул у межах святкавання 100годдзя БНР, гэта не толькі адно вось гэтае мерапрыемства, якое адбываецца там у Менску кожны год. І мы неяк усе як бы разважаем і абмяркоўваем яго, але акрамя гэтага мерапрыемства ўжо зараз адбываецца вялікая колькасць розных цікавых імпрэзаў. Мы запусцілі сайт bnr100.by, дзе у кожны дзень са з'яўленнем новай інфармацыі дадаюцца тыя актыўнасці, якія адбываюцца ў Менску, у іншых гарадах Беларусі і будзе далей за мяжой. Я магу назваць некалькі вялікіх мерапрыемстваў, якія ўжо зараз запланаваныя. Напрыклад, будзе цудоўны канцэрт 23 сакавіка ў клубе Репаблік, таксама да 100годдзя БНР. Уже дакладна запланаваная і пачнецца на пачатку красавіка вялікая выстава ў палацы мастацтва да 100годдзя БНР. Мастацкая выстава, якую у тым ліку арганізоўвае суполка Пагоня. Пасля гістарычны музей, і мы зараз з імі таксама вядзем працу, гістарычны музей рыхтуе і хутка пачнецца вялікая выстава, прысвечаная БНР. Ужо зараз у музеі Янкі Купалы адбываецца выстава, прысвечаная творчасці Янкі Купалы, вось якраз такі ў гэты час, калі абвяшчалася БНР, пра тую творчасць, пра тыя вершы, а тады ён пісаў сапраўды такія моцныя, патрыятычныя, у гэты час былі напісаны вершы, і вось пра яго этап жыцця ў гэты час, бо і ўсім вядома, што Янка Купала таксама меў вялікае дачыненне, важнае дачыненне да ўзнікнення БНР. Шмат розных дробных мерапрыемстваў, канцэртаў ужо запланавана. У Арцядзібе ўжо прайшла одна лекцыя, прысвечаная БНР, і запланаваны шэраг. Таксама ўжо запланаваны на дзень прыняцця першай уставной граматы была экскурсія па Мінску, па кропках, звязаных з БНР, і будуць яшчэ 2 экскурсіі ў дзень прыняцця другой уставной граматы і ў дзень прыняцця трэцяй уставной граматы. Таму мерапрыемстваў шмат розных, і мы заклікаем людзей прапаноўваць свае мерапрыемствы, свае акцыі, цікавосткі,
перформансы, все, што яны прыдумляюць. Для гэтага мы запусцілі нават такую я так скажу фішку, і з наступнага тыдня пачнем гэта рабіць. Мы выпусцілі ўжо, аддалі ў друк вялікую колькасць промапрадукцыі. Гэта налепкі, гумавыя апаскі, значкі, паштоўкі, плакаты з сімволікай БНР. І будзем іх прапаноўваць усім актыўным людзям, арганізацыям, установам, клубам, барам, там, кавярням, каб яны размяшчалі ў сябе афішы, плакаты і інфармавалі людзей, што вось у гэтым годзе, гэты год, это год БНР. І за гэта яны бонусам будуць атрымліваць гэтую сувенірную прадукцыю, якую змогуць распаўсюджваць сярод, у тым ліку, наведнікаў сваіх пляцовак. Таму праца ідзе. Той же фірмовы стыль, які распрацаваны, зараз актыўна выкарыстоўваецца, выкінуты ў для шырокага выкарыстання, і зараз кожны жадаючы можа зрабіць любую сувенірную прадукцыю, што заўгодна з гэтым фірмовым стылем. Ну і плюс краўдфандынгавая кампанія. Мы запусцілі на Талака.бай, каб паказаць, што тое, што мы ў гэтым годзе робім, гэта сапраўды народнае свята. І ўсё, што мы зможам арганізаваць, у тым ліку і шэсце, і мітынг, і канцэрт, мы зарганізуем толькі ў тым выпадку, калі будзе падтрымка ад людзей. І калі мы зможам сабраць сродкі, за якія мы гэта ўсё арганізуем, то, значыцца, гэта будзе яскрава, прыгожа, відовішчна. Вам жа Мінгарвыканкам апаратуру там шыкоўную прапановвае бясплатна. Вось якраз такі мы яшчэ не схадзілі і не даведаеце, што яны прапануюць. Адзін рупар там з калонкай на батарэйках, ці сапраўды як бы паставіць сапраўдную, добрую, якасную сцэну, гарадскую сцэну, якая, вось, напрыклад, выкарыстоўваецца на іншых вялікіх мерапрыемствах. Каб у некага не склалася ўражанне, што толькі Цымбальбай арганізуе нейкія мерапрыемствы, прысвечаныя стагоддзю, я хочу адзначыць, што, скажем, і кінематаграфісты далучыліся да гэтага. Кася Камоцкая, да прыкладу, здымае шэраг фільмаў, прысвечаныя людзям, якія найперш ставілі для сябе Беларусі незалежнасць. Скажем, вот гурт Крама, я ведаю, падрыхтувала песню, напісала і будзе хутка записываць, якая, скажем, не прысвечаная наўпрост вот менавіта там БНР, але пра людзей, пра беларусаў, якія прагнуць і імкнуцца да свабоды і незалежнасці сябе і сваёй радзімы. Тым не менш, спадар Віталь, я працягну гэтую тэму. Ўсё ж такі, ці азначае, што калі вот раптам прынятае рашэнне зараз пра змену фармата, маршрута там і як там далей, то вам трэба будзе наноў падаваць заяўку? Мінгарвыканкам прапанаваў такі варыянт, каб была перапададзеная заяўка, прычым яны прапануюць, каб была гэта заяўка ад зарэгістраваных арганізацый. І абгрунтоўваюць гэта тым, што калі гэта заяўка ад грамадзян Рэспублікі Беларусь, то ў гэтым свяце, святкаванні, мітынгу не можа ўдзельнічаць больш за 1000 чалавек. Не гэтыя аргументы зараз Мінгарвыканкама цікавяць, а час. Калі зараз падаць заяўку, яны зноўку яе будуць месяц разглядаць, маюць права. Маюць права яны разглядаць месяц, як і маюць права даць адмову на мінулую заяўку хоць заўтра, і гэта таксама мы добра разумеем. Тут, ведаеце, у нашай краіне законы не дзейнічаюць, што ўжо сказаць. Мінгарвыканкам робіць, можа, у мінулым годзе ён парушыў свае ўласныя законы. Вы памятаеце, што заяўка была дазвол дадзены там, адказ і адмова была дадзеная за дзень, а мусіла быць за 5 дзён як мінімум да правядзення акцыі. Гэта парушэнне ввогуле ўсіх нормаў законных. Таму тут, безумоўна, для іх закон не пісаны, як кажуць. Яны прапанавалі, але аргкамітэт і перамоўная група мае паўнамоцтвы ўсё ж такі размаўляць аб тым, каб быў дадзены адказ на мінулую заяўку. Нават, і, звычайна, ведаеце, Мінгарвыканкам, была практыка раней, калі падавалася заяўка ў адно месца, яны на гэту ж самую заяўку давалі адказ са змененым, напрыклад, маршрутам, папярэдне ўзгадніўшы яго з замоўшчыкамі. Мы прапануем такім жа самым чынам пайсці, і гэта перамоўная група мусіць прыйсці ў выканкам і агучыць рашэнні, пра которые мы тут сёння кажам, і учора пра іх дасягненне бачыла ўся краіна. Я думаю, што это звычайная практыка. Я спадзяюся, што тут не павінна ўзнікаць ніякіх там пытанняў, і Мінгарвыканкам. Але пагроза таго, што от новую заяўку трэба будзе падаць, яна будзе разглядацца месяц, а потым скажуць, не паспяваем тут арганізаваць усё каля опернага, вот вам, калі ласка, на Бангалор. Як я ўжо сказаў, давера да слоў чыноўнікаў няма аніякага. Таму гэтыя словы мусяць быць пацверджаныя справамі. Афіцыйным дазволам яны таксама там абяцалі
прадстаўнікам аргкамітэту, што ў выпадку, калі будзе перапададзена заяўка, то яны яе дадуць дазвол летні там праз пару дзён пасля перападачы, але зноў-такі гарантаваць, што гэта будзе зроблена, ніхто не можа, і цалкам магчыма, што гэта проста вось такі ўкід інфармацыі толькі дзеля таго, каб раскалоць дэмакратычныя сілы. Таму я лічу, што ўчора была якраз прынятае вельмі ўзважанае рашэнне прынятае, калі пагадзіліся з прапановай Мінгарвыканкама, няхай сабе і неафіцыйнай, але даручылі перамоўнай групе абмеркаваць дэталі, у тым ліку ўсё ж такі паразмаўляць і абмеркаваць магчымасць правядзення шэсця. Павел, а вам не прапаноўвалі новую заявку падаваць? Не прапаноўвалі. Мне цікава яшчэ вот іншае, ўсё ж такі патлумачце, вот была про тое, што за міліцыю там і за медыкаў не трэба будзе плаціць, ці што ўвогуле міліцыі не будзе? Не, тое, што звычайная практыка, як вы ведаеце, на жаль, у нашай краіне такая, што замоўшчыкаў патрабуюць аплаціць медычныя паслугі, хуткай дапамогі, паслугі міліцыі, хаця гэта дзіўна выглядае, міліцыя, як вы ведаеце, звычайна не ахоўвае, наадварот нападае, там ці спецслужбы розныя на дэманстрантаў, тым не менш выстаўляюць гэтыя рахункі. У гэты раз Мінгарвыканкам сказаў, што ахова, міліцыя будзе, таму што гэта масавае мерапрыемства, але за яе працу, аплату з арганізатараў патрабаваць не будуць, як і за працу медыкаў. Ну і это нармалёва, гэта не павінна быць нейкім выключэннем, тому што абсурд, калі грамадзяне краіны і жыхары Менска, которые так плацяць падаткі за іх кошты, міліцыя гэта жыве за кошт іх падаткаў, і хуткая чамусьці адны праўладныя арганізацыі, которые арганізуюць акцыю ў цэнтры Мінску, не аплочваць іх паслугі, а дзеля дэмакратычнай апазіцыі вось такія рэпрэсіўныя меры заўсёды ўжывалі. Вот зараз Мінгарвыканкам сказаў, што гэтага больш у гэты раз не будзе, прынамсі, і паглядзім, наколькі яны вытрымаюць сваё слово. І там была яшчэ цікавая заяўка ад Мінгарвыканкама, калі мы пагаджаемся на іх сцэнар з прапановай, то яны прымуць і ухваляць даўно прапанаваную ініцыятыву, з якой шмат хадзілі наконт двух мемарыяльных знакаў. Гэта шыльда на Валадарскага 9 і памятны знак братам Луцкевічам, здаецца, у скверы Янкі Купалы. І ўжо зараз, ужо некалькі дзён назад, гэтая шыльда, якая ўжо 25 гадоў, здаецца, знаходзіцца ў сядзібе партыі БНФ, яны ўжо падалі заяўку, апісалі як бы згодна з заканадаўствам на тое, каб гэтая шыльда была ўсталявана. І паглядзім, ці гэта атрымаецца. Бо гэта, мне падаецца, таксама быў бы вельмі сімвалічны знак, вось усё ж такі ў 100годдзе, каб на гэтым будынку з'явілася гэтая шыльда. Яна сапраўды там даўно павінна быць. Андрей Эйдвінд піша: калі свята народнае, дык трэба святкаваць гэта свята па ўсёй краіне. Я так разумею, што па ўсёй краіне святкаваць пакуль не вельмі атрымліваецца, таму што, спадар Віталій? Насамрэч, створаны аргкамітэты па святкаванню ва ўсіх буйных гарадах, і я звяртаюся яшчэ раз да грамадзян Рэспублікі Беларусь, да тых, хто сёння глядзіць гэтыя стрымы, хто слухае нас, утварайце аргкамітэты альбо далучайцеся, і ў Гародні, там і ў Берасці, ў Магілеве ёсць рашэнне такое, ёсць жаданне адсвяткаваць і на месцах. І будуць падавацца ў некаторых гарадах і заяўкі нават на вулічныя мерапрыемствы. Я хацеў бы падкрэсліць, не назірайце збоку. Ніхто не мае манаполіі на святкаванне 100годдзя БНР, на гэтае свята. Гэта свята мусіць належаць усяму беларускаму народу. Мы спадзяемся, што ў Беларусі будзе дэмакратыя, і будзе хтосьці пры ўладзе заўсёды, хтосьці будзе в апазіцыі, не будзе такіх, конечно, брутальных разборак і збіцця апазіцыі, але гэта свята будзе і для ўлады, і дзеля апазіцыі. Мы настойваем і заклікаем улады зрабіць 25 сакавіка святочным днём, каб яго маглі святкаваць усе, незалежна ад прыналежнасці палітычнай, ад датычнасці ўвогуле да якіх-небудзь палітычных рухаў. І я заклікаю вас не быць пасіўнымі, не чакайце, што хтосьці за вас зробіць, там блогеры, там палітыкі, кіраўнікі крам, але самі арганізуйце. Паверце, гэта не так складана, ад вас шмат што залежыць. І я б дадаў напрыканцы, што Беларуская Рэспубліка была аб'яўлена якой? Народнай. І адпаведна БНР, святкаванне 100годдзя БНР і святкаванне 99 і 98 гадоў — это народнае свята. Свята, якое арганізоўвае народ Беларусі, які тады 100 гадоў сказаў,
на ўвесь свет, што мы асобная краіна, мы асобная нацыя, якая мае права мець сваю дзяржаву. Павел, коротко, ці вызначана ўжо, хто будзе выступаць на гэтай пляцоўцы? У нас ёсць папярэдняя дамоўленасць і ёсць папярэдняе бачанне праграмы, якая будзе. Але мы не хочам паўтарыць сцэнароў як 2006 ці якіх іншых гадоў, калі мы падстаўляем музыкаў. Мы вырашылі, у нас ёсць адказ, мы разумеем, з якога часу па якое адбываецца мерапрыемства, і канкрэтна тады ўжо рыхтуем праграму. Калі выступае тэатральная частка мерапрыемства, калі вершаваная, калі музычная, калі выступае той музыка, калі той. Для гэтага нам трэба, вось, як кажуць, папер, з якой мы назови можем... прозвище, люди чекают все ж таки. Ну, глядзіце, ёсць дамоўленасць вось з гуртом Крама, ёсць папярэдняя дамоўленасць з гуртом Акута, Дай дарогу, Нейрадзюбель, былі вяліся перамовы. З Вайцюшкевічам і Лявоном Вольскім до конца не зразумела, бо іх запланаваныя на гэтыя дні мерапрыемствы. З Міхалком мы правядзем канкрэтную размову толькі калі будзем мець адказ, бо так без яго цяжка, ну, карацей, у нас ёсць, так бы мовіць, у запасе каля 20 гуртоў. Дзякуй вялікі. Я так спадзяюся, што ўсё ж таки сёння-заўтра пойдуць у Мінгарвыканкам людзі, так? Перамовы вядуцца літаральна вот і учора, і сёння вядуцца, так што адказ будзе. Мы за святкаванне, мы за народнае свята. Дзякуй вялікі. Віталій Ромашэўскі, Павел Белаус, Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце нас. Ад самага сэрца Еўропы. Еўрарадыё.